Эволюция хлусня? Дарвінаўская эвалюцыя, павольны натуральны адбор, выжыванне тых, хто лепш адаптуецца. Сапраўдны рухавік эвалюцыі, пра які недастаткова кажуць у межах школьнай праграмы, і які стварае новыя віды з неймавернай хуткасцю, гэта масавае заражэнне. Гэта вірусы. Вірусы можна ўявіць як генетычных кур'ераў. Яны ўвесь час пераносяць гены паміж абсалютна рознымі відамі. Гэтыя віды ніколі б не змаглі скрыжавацца натуральным чынам. Бактэрыі могуць перадаць свае гены расліне, а грыб – вусяку. Гэта так званы гарызантальны перанос генаў. Замест таго, каб чакаць мільёны гадоў нейкай выпадковай мутацыі, арганізм можа атрымаць гатовы апгрейд ад віруса. Напрыклад, калі б не гарызантальны перанос праз вірусы, вы б нават не здолелі запомніць гэтую інфармацыю. Бо адзін з галоўных генаў, ARC, адказных за фармаванне доўгатэрміновай памяці, паходзіць ад старажытнага рэтравіруса. Гэты ген нават утварае падобныя на вірусныя часцінкі бурбалкі, капсіды, у якіх пераносіцца РНК паміж неўронамі. Вось так, разнастайнасць жыцця на зямлі і самай нечаканай адаптацыі – гэта вынік мільярдаў гадоў вірусных доследаў, эксперыментаў над намі, жывымі арганізмамі. І калі б не гэтыя доследы, вы б нават не запомнілі гэтую інфармацыю. Магчыма, вы і так гэта не запомніце. А больш цікавага пра вірусы дазнайцеся з відэа на канале Smash.